У эфире информационная программа «7 дзён». Ничего лишнего, только галоўнае. Мы подводим вынікі адыходзячага тыдня. Сегодня неделя, 5 чэрвеня. У студии Вольга Шмаргун. Вітаю вас. До Международного дня обороны детей у области открылись одразу два дзіцячыя дамы сямейнага типу у аграгарадку Мазалова Віцебскага района и у гарадку. Сянно рыхтуецца до свята працаўнікоў вёскі дажынкі 2016. Рамонт и реконструкция закрануць больш за 180 объектов района. Антытэрарыстычнае вучэнне краін СНД на Лукомельской ДРЭС. Силовые ведомства ликвидовали группу террористов и вызволялі заложников. Апошнія звонки прогучалі для школьников в области. Сярэднюю школу сёлета заканчиваюць амаль 7 тысяч вучняў, базовую больш за 10 тысяч хлопчыкаў и дзяўчат. Международный день обороны детей адзначылі на гэтым тыдні. У Беларусі ахова дзяцінства адзін з прыярытэтных напрамкаў палітыкі дзяржавы. Па традыцыі да свята праходзяць разнастайныя акцыі і мерапрыемствы. У Віцебскай вобласці ў гэты дзень адчынілі дзверы адразу два дзіцячыя дамы сямейнага тыпу. Адзін у аграгарадку Мазалова Віцебскага района, другі у гарадку. Вялікую сям'ю Пісецкіх з наваселлем павіншавала Юлія Устінова. Для Мазалаўскай сярэдняй школы шумна і шматлюдна, много гостей. Нагода двойное свято. Международный день обороны детей и новоселье. Ключи от новенького двухпавярховага коттеджа атрымала вялікая и дружная семья Пісецкіх. Мы надеемся, что этот дом будет для них уютным, светлым, что все условия, которые там созданы, им понравятся, дети будут в нем счастливы, и эта семья пойдет по жизни с хорошим настроением, в хороших условиях. Дом пабудавалі з прыцягненнем спонсорскіх сродкаў, каля 2 мільярдаў рублёў. Яшчэ 1 мільярд выдаткаваны з дзяржбюджэту. А уладкаванне памяшканняў у 5-пакаёвым коттеджы удалося правесці дзякуючы дабрачыннай акцыі, абвешчанай раённай арганізацыяй «Белая Русь». Людзі сабралі больш за 50 мільёнаў, а мясцовая гаспадарка дапамагла пасадзіць пладова-ягадны сад на прысядзібным участку. Пусть в этом доме живут вместе с нами счастье, удача, тепло и любовь. Двое старэйшых дзяцей Вольгі і Алексея Пісецкіх ужо дарослыя і жывуць самастойна. Акрамя іх зараз у бацькоў-выхавацеляў 6 дзяцей, 5 з іх прыёмныя, калі афіцыйна. Для бацькоў жа яны ўсе свае, родныя. Своих мальчишек, своих детей я хочу и хотел, и хочу научить только труду. Это прежде всего это жизненная необходимость для любого ребенка подрастающего. Принципы жизненные, да. И, конечно, любви. Должна по линии жизни идти любовь. Она должна стоять на первом месте. Во всем и везде. Никита, Ян, Настя, Люда, Юля и Алина. Цяпер у кожнага ёсць свой куток у бязмежных сэрцах матулі і бацькі і ў вялікім доме. З'явіліся і новыя абавязкі. Я за цветы отвечаю. Люда за уборку в доме. Настя за пол, чтобы был постоянно чистый. У Алины и Юли пока еще нету никаких обязанностей. Гэта 4-й дзіцячы дом сямейнага тыпу ў Віцебскім раёне. Такія дамы будуюцца па праграме дэмаграфічнай бяспекі, а раней дзейнічала дзяржпраграма «Дзеці Беларусі». Дзякуючы гэтаму у рэгіёне існуе 30 дамоў для сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей-сірот. Каждый ребенок мечтает о семье. Каждый ребенок хочет быть любимым. И для ребенка вообще очень важно быть в безопасности. Очень важно, чтобы о нем заботились, его любили и принимали таким, какой он есть. Зараз развіваюцца розныя формы замяшчальнага бацькоўства. Паступова скарачаецца колькасць дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. Магчыма, некалі неабходнасць у будаўніцтве такіх аб'ектаў зусім адпадзе, бо ў кожнага дзіця будзе свая сям'я. Юлія Устінова, Леонид Табола. Навіны, Віцебскі раён. Новоселье адзначыла і вялікая сям'я Юлії і Владимира Сапрыкіных з гарадка. Дом пабудавалі спецыяльна для іх. 5 пакояў, прасторная веранда, за акном футбольное поле, сад і клумбы. Коттедж для новасёлаў пабудаваны за кошт бюджэтных сродкаў. Дапамагалі спонсары і сябры. У двары шмат гасцей, бо гэта падзея для цэлага раёна. 5 маленькіх жыхароў гарадка набылі сям'ю. І адчуўшы шчыры клопат, зноўку вучацца давяраць дарослым. С нами уже жила Наташа и приемные ребенки Витенька, Анечка наша родная дочка. А мы просто решили объединить всю семью Наташину. У нее много братьев и сестер в одной семье.
Я буду помогать маме мыть посуду, убираться в комнате. Я буду ухаживать за нашей клубникой. У Міжнародны дзень абароны дзяцей у Віцебску дзеці намалявалі эмблему гэтага свята на асфальце, паўдзельнічалі ў віктарынах і конкурсах і выпусцілі ў неба дзесяткі паветраных шароў. Наша здымачная група на ўласныя вочы ўбачыла, было цікава і весела. На один дзень галоўная плошча Віцебска, плошча Перамогі, ператварылася ў месца дзіцячых забаў. Свята для будучых ратаўнікоў і вартавых дарожнага парадку арганізавалі супрацоўнікі ДАІ і МНС. Тут можна было паўдзельнічаць у віктарынах і конкурсах і атрымаць салодкія падарункі. Прымерыць форму пажарнага і зайсці ў дымакамеру, пазнаёміцца з чатырохногім ратаўніком Прадай і на хуткасць сабраць аўтаномны пажарны апавяшчальнік. А яшчэ ратаўнікі падвялі вынікі конкурсу на лепшае афармленне дзіцячых калясак і веласіпедаў. Але самае галоўнае і школьнікам, у якіх якраз пачаліся летнія канікулы, і іх бацькам яшчэ раз нагадалі пра бяспеку. Нет ничего дороже человеческих жизней и жизни наших детей. И сегодня дети учатся, как правильно себя вести, как собрать извещатель, пожарный извещатель. Целый ряд конкурсов интересных проходят по защите и по обучению жизнедеятельности. И в этом году мы также не оставим без внимания вопросы безопасности. Наши работники будут и в семьях, воспитывающих детей, и в учреждениях образования, и в оздоровительных лагерях. Наша общая задача, чтобы дети жили в безопасности и были окружены вниманием и заботой. Канцэрт творчых калектываў Віцебска, паказальныя выступленні юных ратаўнікоў пажарных і знаёмства са спецыяльнай тэхнікай. Дзеці паставілі арганізатарам галоўную адзнаку. Свята ўдалося. Я познакомилась с спасателем собаки, и она мне очень понравилась. Немного тяжеловато, но уже чувствую себя настоящим пожарником. Я сейчас собирался в аварийный пожарный извещатель. Сложно было? Да. Міжнароднае дзіцячае свята не пакінулі без увагі і ў Віцебскім медуніверсітэце. Тут спрабавалі высветліць, пра што мараць дзеці. Так і назвалі забаўляльную праграму. Малым прапанавалі намаляваць на асфальце эмблему свята. У тэатралізаваным шоу расказалі пра здароўе зубоў, нагадалі пра карысць фізкультуры і спорту. Дети – наше будущее. То, что мы сегодня вложили в своих детей, то мы получили в будущем. Это наши граждане страны. Возможно, таким образом, то есть в стенах нашего университета прибавится в будущем студентов. Вот. А мы надеемся, что мы таким праздником поможем им легче адаптироваться в наших стенах уже с детства. Без падарунка не застаўся ніводны маленькі ўдзельнік свята. У неба выпусцілі дзесяткі паветраных шароў, загадаўшы жаданні, якія абавязкова спраўдзяцца. Праўда, не без дапамогі дарослых. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Сянно актыўна рыхтуецца да свята працаўнікоў вёскі дажынкі 2016. У райцэнтры плануецца будаўніцтва, рэканструкцыя і капітальны рамонт больш як 180 аб'ектаў. Толькі з абласнога бюджэту на гэтыя мэты выдзяляецца 150 мільярдаў рублёў. Астатнія 30 мільярдаў сродкі мясцовых прадпрыемстваў і арганізацый. Сярод асноўных аб'ектаў рэканструкцыя цэнтральнай плошчы горада з прылеглай тэрыторыі. Месца, дзе будуць праходзіць асноўныя ўрачыстасці. Плануецца з нуля ўзвесці будынак ЗАГСа, а таксама правесці маштабную рэканструкцыю фізкультурна-аздараўленчага комплексу. Реконструкция площади было 30 миллиардов денежных средств. Значит, по итогам торгов 20 миллиардов. Вот. Выделено бюджетных средств 13 миллиардов. То есть недостаток 7 миллиардов на сегодняшний день. Значит, этот вопрос поставлен на облсполкоме. Вот. И я думаю, что будут изысканы финансовые средства для того, чтобы завершить полностью этот объект в полном составе. Он состоит из 7 очередей. Это денежные средства сегодня хватает на 3 очереди. Значит, строительство ЗАГСа – это новый объект. На него предусмотрено порядка 3 миллиарда 400 миллионов рублей. Вот. И реконструкция физкультурно-оздоровительного комплекса. На облсполкоме тоже поставлен вопрос. Сегодня недостаток денежных средств по физкультурно-оздоровительному комплексу порядка 10 миллиардов. Если взять по всем объектам, это порядка 17 миллиардов рублей. Больш за 30 дамоў жылога фонду падлягаюць капітальнаму рамонту, а 55 шматпавярховак адрамантуюць часткова. Прывядуць у парадак дваровыя тэрыторыі, вуліцы, паркі і скверы. Для арганізацыі будаўнічых і рамонтных работ будуць задзейнічаны ў асноўным віцебскія арганізацыі, якія выйгралі тэндэр.
Тым часам у Віцебску 117 гараджан сталі новасёламі. Ключы ад новых кватэр ім уручыў старшыня Віцебскага гарвыканкама. Большасць са шчаслівых уладальнікаў уласных квадратных метраў мелі патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Доўгачаканыя ключы атрымалі адселеныя з дамоў непрыдатных для пражывання, а таксама тыя, хто меў права на пазачарговае атрыманне жылых памяшканняў сацыяльнага карыстання. На этот год мы новые дома арендно закладывать не будем, но тем не менее арендный фонд он постоянно пополняется. За счет чего? Ну, во-первых, все те квартиры, которые были служебными, они сегодня в соответствии с законодательством переходят в статус арендного жилья. И второе пополнение – это пополнение за счет так называемого вторичного фонда. Конечно, рада еще бы. Поживу еще до пенсии, пенсионерка. Я юбилей в этом году отметила. 60 лет 2 апреля было. Но поеду, у меня младший сын живет уже 4 года через дорогу на Баграмяна, Пашенька. И поэтому теперь буду с внуками там гулять вместе через дорогу мой дом. Новыя квадратныя метры віцябляне атрымалі ў маладым мікрараёне Білева. Гэта другі дом у абласным цэнтры, які мае статус арэнднага жылля. Палас дорыць выдатны настрой. У Віцебску па вуліцы Замкавай 4 у адной з найбуйнейшых у Беларусі краме «Шпалер» ладзілася свята, прысвечанае пачатку лета. Для гараджан і гасцей абласнага цэнтра папулярны брэнд падрыхтаваў яркую праграму з выступленнямі фокуснікаў, шоу мыльных бурбалак, конкурсамі і віктарынамі. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Віцебск сустракае чэрвень з крамай «Палас». На свяце, прысвечаным пачатку лета, жыхароў і гасцей горада чакалі конкурсы, віктарыны, велізарная колькасць мыльных бурбалак і нумары ад фокусніка-ілюзіяніста. Кожны удзельнік яскравага шоу атрымаў порцыю выдатнага настрою. Ребенку очень нравится шоу «Мыльных пузырей», поэтому сюда и приехали ради этого. Смотрим здесь праздник уже за этот год, по-моему, 3-й раз. Правда, я с сыном 1-й раз попадаю, обычно с женой ходила. То есть, ну вообще это здорово как бы для детей. Очень нравится детям и взрослым, очень весело. Молодцы, такой праздник устроили, очень хороший. У гэты дзень госці магазина «Палас» убачылі не толькі святочныя забавы, а і шпалеры на любы густ. Супрацоўнікі крамы на Замкавай 4 дакладна ведаюць, як надаць непаўторны стыль вашай кватэры. У наяўнасці каля 3000 насценных пакрыццяў ад вядучых еўрапейскіх, расійскіх і айчынных вытворцаў. Тут кожны знойдзе патрэбны варыянт. Жители нашего города и гости по достоинству оценили новый магазин на Замковой после переоформления. Мы можем с гордостью заявить, что это самый большой в республике специализированный магазин настенного декора, где представлены более 3000 видов обоев разных производителей, разных стран-производителей, ну, в том числе и передовые технологии нашего белорусского производства. Лепшы тавар, выгодныя умовы і прафесійную дапамогу прадаўцоў-кансультантаў «Палас» гарантуе. Пакупнікі не хавалі здзіўлення ад велізарнага ассортименту і дзяліліся прыемнымі ўражаннямі. Очень замечательный выбор обоев. Всегда очень приятно прийти. Приятные продавцы, консультанты, всегда очень доброжелательно настроены. После реконструкции стал выбор гораздо больше, ассортимент выше, качество лучше. В прошлом году делали ремонт в одной комнате, в этом году вернулись делать в другой комнате, поэтому только магазин «Палас». Шикарный магазин. Весялосць і выдатны настрой абавязковыя спадарожнікі крамы «Палас». Віцяблян тут чакаюць яшчэ шмат вясёлых і незвычайных святаў, а разам з імі велізарны выбар шпалераў, зручная экспазіцыя і даступныя цэны. «Палас» запрашае вас за пакупкамі штодзень з 10 до 19:00. Артур Смалякоў, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Спецслужбы СНД правялі маштабныя антытэрарыстычныя вучэнні на Лукомльскай ДРЭС. Сюжэт фінальнага этапу насычаны, але даволі рэалістычны. Задача сілавых ведомстваў дзяржаў удзельніц Садружнасці – ліквідаваць тэрарыстычную групу і вызваліць заложнікаў. За развіццём падзей сачыў Артур Смалякоў. Лукомльская ДРЭС – сумарная магутнасць каля 3000 мегаватт. Тут атрымліваюць больш за 30% ад усёй выпрацоўваемай у Беларусі электраэнергіі. У 16 гадзін цішыню ля важнейшага аб'екта інфраструктуры парушаюць
вырушаюць стрэлы. Другі этап вучэнняў «Кібер-антытэрор-2016» – штурм станцыі тэрарыстамі. Пасля няўдалай спробы ўзяць дрэс под контроль хакерамі реальная атака. В последнее время, так сказать, достаточно сильно проявляются, так сказать, террористические устремления на объекты жизнеобеспечения. Поэтому такая станция, как Лукомльская станция, была выбрана как объект, на котором можно будет показать мастерство, профессионализм, так сказать, и самое главное, слаженность и логистику действий различных подразделений, различных ведомств. Для беларускіх спецслужбаў гэтая аперацыя выпрабавання на трываласць у небе, верталёты і беспілотнік на зямлі, самая сучасная тэхніка элітных падраздзяленняў, гранаты для дэзарыентацыі ворага, стрэлы з гранатамётаў, штурмавая атака будынкаў. Праз паўгадзіны тэрарысты ліквідаваныя, ратаўнікі тушаць пажар на помпавай станцыі і аказваюць першую дапамогу пацярпелым ад выбухаў. Усе падраздзяленні спрацавалі на выдатна. Они показали достаточно высокий уровень профессионализма, мастерства и слаженности действий. И понятно, что вот такой уровень боевой работы, он не достигается в рамках подготовки к научению. Это результат многолетних тренировок, многолетней боевой учебы. Сейчас террористические угрозы, они возрастают и уже вышли на уровень глобальной угрозы для безопасности всего человечества. И понятно, что противодействовать таким угрозам должны все и сообща, комплексно. Сумеснае вучэнне СНД «Кібер-антытэрор» праходзіць ужо ў 13-й раз. У Беларусі адпор нападам такога маштабу даюць упершыню. Галоўная задача – адладзіць узаемадзеянне ўсіх падраздзяленняў і выпрацаваць новыя сумесныя падыходы для барацьбы з экстремизмом. Мы столкнулись сегодня с решением нескольких важнейших задач. Прежде всего, это впервые на территории Содружества независимых государств проведено такого рода учение, как противодействие кибертерроризму. И в рамках первого этапа были задействованы спецслужбы 5 государств: Армении, Белоруссии, Казахстана, Киргизии и Российской Федерации. В одиночку эти задачи практически невозможно решить ни в одной стране. Вынікі вучэння ў Новалукомлі прааналізуюць эксперты з Азербайджана, Арменіі, Казахстана, Кыргызстана, Малдовы і Расіі, каб эфектыўна выкарыстоўваць атрыманы вопыт. Усе гэтыя краіны сёння аб'ядноўвае адзіная мэта – абараніць свой народ ад тэрарызму. Артур Смалякоў, Сергей Котаў, навіны Новалукомль. З моста ў раку інспектор батальёна дарожна-патрульнай службы ДАІ выратаваў жанчыну, якая спрабавала скінуцца з моста. Познім вечарам 31 мая інспектор знаходзіўся на сутачным дзяжурстве, афармляў дарожна-транспартнае здарэнне на вуліцы Зеленагурскай у Віцебску. Вадзіцель трамвая, які праязджаў міма, спыніўся і паведаміў, што непадалёк на мосце жанчына збіраецца кінуцца ў раку Лучоса. Выратаваная жанчына – 48-гадовая жыхарка вёскі Копці Віцебскага раёна. Да спробы самагубства яе прывяло непадзеленае каханне. Зараз жанчына праходзіць лячэнне ў дыспансеры абласнога клінічнага цэнтра психиатрии и наркологии. Подъехав к мосту, я увидел, что за ограждением находится женщина, которая хочет спрыгнуть с моста. Значит, выйдя из автомобиля, я начал с ней беседовать. На уговоры она не поддавалась никакие. И в момент, когда она отвернулась от меня и повернулась спиной, я подбежал к ней и схватил ее за руку. В это время из автомобиля вышел мой напарник, который помог мне вытащить ее на тротуар. Эмоций никаких на момент не было, просто нужно было действовать. Практыку адкрытых трэніровак вырашылі адрадзіць ігракі і трэнерскі штаб футбольнага клуба «Віцебск». На мінулым тыдні каманда правяла заняткі на зялёным газоне цэнтральнага спартыўнага комплексу. Убачыць сваіх куміраў, атрымаць аўтограф і сфотаграфавацца з ігракамі прыйшлі дзесяткі сталых і юных віцяблян. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Сергей Мисурагин. Паназіраць за трэніроўкай віцебскіх футбалістаў на галоўным поле абласнога цэнтра, ды яшчэ не ў дзень гульні чэмпіянату Беларусі, раней было справай практычна неверагоднай. Поле жыла сваім жыццём, да яго нельга было дакрануцца, а каманда ў сваю чаргу шукала запасныя палі для заняткаў па ўсім горадзе. Цяпер сітуацыя памянялася. Першую адкрытую трэніроўку футбалісты прысвяцілі балельшчыкам, каб яны знутры ўбачылі, чым жыве і дыхае каманда. Мы предложили нашим зрителям понаблюдать, посмотреть на то, как наши футболисты работают между играми. В общем-то, все приходят на игры,
есть разные мнения. Вот вышли, побегали тут в свое удовольствие. А мы решили предложить зрителям посмотреть на тот пот, который проливают футболисты на тренировках, чтобы показывать результат во время игры. Першими прыйшлі ўбачыць трэніроўку галоўнай каманды горада выхаванцы спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы ФК «Витебск». Юныя футболисты з цікавасцю назіралі за практыкаваннямі, якія выконвалі старэйшыя таварышы. Пришел, чтобы посмотреть за своей любимой командой, за клуб, который я в дальнейшем планирую играть, в принципе, за команду, которой болеет фактически весь город. Ну и, мне кажется, за главный футбольный клуб, который есть вообще в Витебске. Хапала на стадыёне і дарослых аматараў футбола. Магчымасць убачыць ігракоў і трэнераў, задаваць хвалюючыя пытанні, сфотаграфавацца, атрымаць аўтограф. Усё гэта аб'ядноўвае каманду і яе болельшчыкаў. Вот эта вот практика открытых тренировок, на мой взгляд, позволяет как бы сблизить болельщиков и команду, показать, чем живет команда, как они тренируются и привлечь какое-то внимание к клубу, тоже как некий элемент пиара. Напярэдадні дамашняй сустрэчы са Слуцкам віцебляне пацярпелі 2 паражэнні запар у нацыянальным чэмпіянаце. Аб прычынах невыразнай гульні шчыра выказаўся Сергей Ясинский. Не помогает стабильной игре и количество травмированных и больных, поэтому часто мы играем неоптимальным составом. У чацвер 3 чэрвеня футболисты Витебска на сваім поле сустрэнуцца са Слуцкам. Віцебляне яшчэ не атрымалі ніводнай вікторыі ў родных стенах. Пажадаем ім поспеху і каб адкрытыя трэніроўкі сталі не аднаразовай акцыяй, а нормай. Сергей Мсурагін, Александр Прыстаўка, навіны Витебск. На гэтым тыдні рэспубліканскіх стартаў ладзіцца няшмат, затое ў рэгіёнах спартыўнае жыццё кіпіць, асабліва ў школьнікаў, якія рыхтуюцца да рэспубліканскай спартакіяды. Падрабязнасці, як звычайна, у майго калегі Сергея Мсурагіна. Прывітанне, Вольга. На наступным тыдні 2 каманды Віцебскай вобласці па футболе зайдуцца ў асабістым супрацьстаянні. А юныя майстры вялікай ракеткі правядуць тыднёвы турнір пад адкрытым небам, а баскетбалісты і плыўцы ў сваіх залах і басейнах разыграюць званне мацнейшых спартсменаў абласнога цэнтра. Але аб усім па парадку. У чацвер 9 чэрвеня ў рамках 11-го тура чэмпіянату Беларусі па футболе Новаполацкі «Нафтан» на сваёй дамашняй арэне сустрэнецца з футбалістамі Вітебска. Каманда з «Нафтаграда» няўдала пачала сёлетні сезон. На пачатку розыгрышу новаполачане пацярпелі некалькі паражэнняў. Зараз справы землякоў пайшлі на лад, і каманда пачала ўздымацца па турнірнай лесвіцы. У віцеблян сітуацыя некалькі іншая. Пасля аптымістычнага старту ігракі каманды абласнога цэнтра забуксавалі. Галоўны трэнер каманды Сергей Ясинский спадзяецца, што хутка ў строй вярнуцца траўміраваныя футбалісты, і вынік не прымусіць сабе доўга чакаць, а значыць балельшчыкі ўбачаць цікавую гульню. А цяпер вернемся ў Вітебск. 6 па 11 чэрвеня ў абласным цэнтры будзе ладзіцца традыцыйны адкрыты абласны турнір па тэнісе памяці героя Савецкага Саюза Марата Казея. Ён пройдзе на кортах побач са Дюшар па гульнявых відах спорту. У турніры выступяць ігракі, якія маюць вышэйшы рэйтынг у вобласці. А з 9 па 11 чэрвеня ў Вітебску пройдзе адкрытае першынство горада па баскетболе сярод юнакоў і дзяўчын. Турнір заўсёды вызначае саліднае прадстаўніцтва каманд і непрадказальнасць барацьбы. У гэтыя ж тэрміны ў басейне «Маладосць» будзе ладзіцца чэмпіянат горада па плаванні. На воднай гладзе будуць спаборнічаць як юныя спартсмены, так і сталыя плыўцы. А ў нядзелю ў шахматна-шашачным клубе пройдзе гарадскі турнір па шашках 64 сярод мужчынскіх каманд. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Прыйшоў час развітвацца. Дзякуй, Сергей, за цікавы спартыўны анонс, а мы працягваем. Апошнія званкі прагучалі на гэтым тыдні для выпускнікоў школ і гімназій. На Віцебшчыне сярэднюю школу сёлета заканчваюць амаль 7 тысяч вучняў. Базавую больш за 10 тысяч хлопчыкаў і дзяўчат. Са сваёй альма-матэр развітваюцца і выпускнікі 8-й Віцебскай гімназіі. На працягу многіх гадоў гэтая установа адукацыі ўваходзіць у лік лепшых у вобласці. Апошні званок тут пачула і наша здымачная група. Вось яны, адначасова радасныя і сумныя моманты для сённяшніх выпускнікоў, развітанне са школай. Усе 11 гадоў жыццё гэтых хлопцаў і дзяўчат было цесна звязана з гэтымі сценамі, са строгімі настаўнікамі і сябрамі-аднакласнікамі. А сёння для іх гучыць самы апошні школьны званок. І гэта як мяжа паміж дзяцінствам і дарослым жыццём. За 11 лет школьной жизни вы научились и доброте, и научились ценить своих педагогов, научились почитать своих родителей,
научились быть верными традициям нашей гимназии, а также настоящими гражданами Республики Беларусь. Школьное жыццё сёння застаецца ў мінулым для сотні выпускнікоў 8-й гімназіі. Сваю славу адной з лепшых навучальных устаноў вобласці яна атрымала дзякуючы поспехам сваіх вучняў. Сярод гэтых хлопцаў і дзяўчат пераможцы рэспубліканскіх і міжнародных алімпіяд па інфарматыцы, астраноміі, англійскай мове і іншых вучэбных прадметах. Але ў першую чаргу яны ўсё яшчэ дзеці. Дзеці, якія так хутка выраслі. І іх бацькі сёння не хаваюць слёз, бо дзень занадта хвалюючы і для настаўнікаў, і для школьнікаў, і для іх сем'яў. Перад тым, як сказаць «бывай» роднай гімназіі, выпускнікам давядзецца яшчэ прайсці праз школьныя іспыты. Літаральна праз пару дзён экзаменацыйная пара наступіць амаль для 18 тысяч выпускнікоў вобласці. 1 июня стартуют экзамены. 3 экзамена для выпускников 9 классов. Это русский язык диктант, белорусский язык диктант и математика. Для выпускников 11 классов их ожидает 4 экзамена. История Беларуси устно, иностранный язык устно, белорусский либо русский язык изложения и математика. Выпускные вечера в Витебской области запланированы на 10-11 июня. Для вучняў іншых класаў навучальны год скончыцца 31 мая. Цэнтр культуры Віцебска з гэтай нагоды падрыхтаваў для школьнікаў святочную праграму. На сцэне летняга амфітэатра выступілі творчыя калектывы. Канцэрты далі пачатак летнім школьным канікулам. Вольга Шмаргун, Сергей Котаў, Кирилл Кайсберг. Навіны. Віцебск. Падчас цэнтралізаванага тэсціравання ў Віцебскай вобласці правядуць 29 988 чалавека тэстаў. Такую лічбу агучылі ў рэгіянальным цэнтры тэсціравання. Нязменную пазіцыю сярод прадметаў лідараў па колькасці зарэгістраваных займае руская мова. Затым беларуская і матэматыка. Упершыню 3 чалавекі ў рэгіёне зарэгістраваліся на здачу ЦТ па кітайскай мове. Праверыць свае веды абітурыенты змогуць у 4 пунктах. У абласным цэнтры гэта тэхналагічны універсітэт, універсітэт імя Петра Машэрава. У рэгіёнах Аршанскі механіка-эканамічны каледж і Полацкі дзяржуніверсітэт. Республиканская база закрыта, и эта процедура прекращена. Хотелось бы сказать и о следующем. Значит, все, кто зарегистрировался, получили пропуска. Они должны готовить документы, то есть прежде всего паспорт, не терять свои пропуска, ну и строго соблюдать график прохождения тестирования. То есть в указанные даты, имея эти документы, должны являться с тем, что положено. Это паспорт, это пропуск для прохождения тестирования и черная гелевая ручка. Подчеркиваю, черная. Обязательно черная гелевая ручка. Першымі выпрабаванне пройдуць тыя, хто выбраў для здачы беларускую мову. Іспыты прызначаны на 13 чэрвеня. Пачатак у 11 гадзін. Для тых, хто па ўважлівай прычыне не зможа прыйсці на тэсціраванне, з 28 чэрвеня па 1 ліпеня будзе адкрыта перарэгістрацыя на рэзервовы дзень 5 ліпеня. Дадатковае тэсціраванне пройдзе ў сценах Белдзяржуніверсітэта. Дзіцячыя лагеры рыхтуюцца да сезону. Каля 45 тысяч школьнікаў адпачнуць сёлета ў аздараўленчых лагерах Віцебскай вобласці. Першымі стартуюць змены ў прышкольных і профільных лагерах, затым у загарадных з кругласутачным знаходжаннем і працоўных. Зараз ва ўсіх ідуць апошнія прыгатаванні да летняга сезону. Наша здымачная група ацаніла гатоўнасць лагера «Энергетык» у Віцебскім раёне. Лагер «Энергетык» Руп Віцебскэнерга сёлета пераадоляе мяжу ў паўстагоддзя. Колькі дзяцей тут адпачыла за гэты час, падлічыць складана. Вось і зараз лагер зноў рыхтуецца да лета, да свайго юбілейнага сезону. У 2 спальных корпусах яшчэ не выветрыўся пах свежай фарбы. Тэрыторыя чыста прыбраная, без юных спартсменаў пакуль сумуе стадыён. Сёлета на падрыхтоўку «Энергетыка» патрацілі немалыя сродкі. Поўнасцю адрамантавалі корпус для малодшых атрадаў, замянілі вокны ў сталоўцы, набылі новую мэблю. Прадпрыемства само фінансуе ўсе работы. Выкупіць путёўкі сюды спрабуюць нават расійскія турфірмы, аднак адміністрацыя аддае перавагу дзецям сваіх супрацоўнікаў. Первая смена у нас начинается с 10 июня. Продолжительность смены составляет 21 день. Заканчиваются смены 18 августа. У нас оздоровление в основном проходит работников энергосистемы. За смену мы можем принять от 190 детей. Галоўны тэхнічны інспектар працы Юрый Воінаў сёння прыехаў у лагер з чарговай праверкай: бяспека на спортпляцоўках, спраўнасць сантэхнікі, чысціня пляжу. Да прыезду дзяцей усё тут павінна працаваць як гадзіннік. У 70-е гады Юрый сам бегаў па гэтых дарожках яшчэ хлапчуком. Затым у «Энергетыку» адпачывалі яго дзеці. А цяпер інспектар клапоціцца пра бяспеку ўсіх, хто завітае сюды на адпачынак.
Администрация прислушивается к моим замечаниям. Ну, например, всегда ежегодно обращаю внимание на безопасность деток в спортгородке их пребывания. Поэтому в обязательном порядке производится подсыпка песком. Конструкции, если где-то есть, прохудились или подварить, или закрасить, это все выполняется. Были такие у меня замечания. И, естественно, обращаю внимание на деревянные конструкции, которые периодически подгнивают, приходят в негодность, их заменить нужно. Зараз лагеры в области готовые до сезону процентов на 90, засталіся дробязі. До речі, путёвки для дзяцей-інвалідаў, дзяцей са шматдзетных сем'яў, а таксама дзяцей непрацуючых інвалідаў і пенсіянераў дапаможа набыць абласны бюджет. Ёсць і іншыя крыніцы фінансавання. В этом году Федерация профсоюзов Беларуси выделила 111 миллионов рублей на оказание материальной помощи членам профсоюза Витебской области для приобретения или удешевления путевок на оздоровление в лагеря с круглосуточным пребыванием детей для многодетных, малообеспеченных и неполных семей. Ахоўваць пустую тэрыторыю лагера мясцоваму вартаўніку Рэксу засталося зусім нядоўга. Пасля 10 чэрвеня пачнуць сваю работу ўсе 29 загарадных аздараўленчых лагераў в области. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Витебский район. Сёлета на Витебшчыне будуць адкрытыя 143 зоны масавага адпачынку на водных аб'ектах. Адказныя за іх добраўпарадкаванне прадпрыемствы і арганізацыі на працягу ўсяго летняга сезону абавязаны забяспечыць пэўны камфорт і зручнасці для адпачываючых. Ці ўсё ўдаецца зрабіць належным чынам, пацікавілася Інна Кірыенкава. Час купальнага сезона яшчэ не наступіў, а аматары адпачынку на прыродзе ўжо цягнуцца да вадаёмаў. На рацэ Віцьба, што ў цэнтры горада, летам няма дзе яблыку ўпасці, асабліва ў выхадныя дні. Яно і ў будні жадаючых завітаць сюды пасля працоўнага дня хоць адбаўляй. Улюбёнае месца адпачынку гараджан мяняецца літаральна на вачах. Хутка тут запрацуюць дзіцячыя горкі, пункт праката, гандлёвыя аб'екты. І бераг ракі Віцьба загамоніць дзіцячымі галасамі. Толькі ў абласным цэнтры сёлета адкрыюцца 7 зон масавага адпачынку на водных аб'ектах. Усе яны ўжо гатовы прымаць адпачываючых. Арганізатары загадзя паклапаціліся, каб і ў гэтым годзе не расчараваць гараджан і гасцей горада. Ствараюць неабходны камфорт і зручнасці. Абавязаны бліз вадаёмаў забяспечыць наяўнасць урнаў для смецця, лавачак, альтанак, грамадских туалетов, стоянок для автомобилей и информационных знаков. Единственное пожелание, но я думаю, что это всех мам пожелание по поводу детской площадки. Как бы она здесь отсутствует. Гуляем на волейбольном поле. Поэтому вот это единственное. А так все хорошо. Здесь, в принципе, мне кажется, все есть, если дальше не идти, не смотреть куда-то дальше. Дальше уже не так. В центре самое то. Все зоны массового отдыха закреплены за государственным предприятием «Зеленый хоз». Вот. И, конечно, хотелось бы, чтобы они почаще отслеживали по наведению порядка здесь, своевременно окашивали, следили за порядком, своевременно производили уборку зон массового отдыха, устанавливали количество определенное контейнеров, урн. Пэўную адказнасць за чысціню ля вадаёмаў будуць несці і самі адпачываючыя. І, як паказвае практыка, найбольш дзейсная мера ў барацьбе з парушэннямі прыродаахоўнага законодаўства – пакаранне рублём. Нельзя производить мойку автотранспорта в водоохранных зонах, а водоохранные зоны, для справочки, это 500 метров от водного объекта. А остановка автотранспорта запрещена ближе 30 метров от уреза воды. За нарушение, согласно Кодексу об административных правонарушениях, полагается штраф до 10 базовых величин. Навесці парадак і стварыць камфортныя умовы для адпачываючых – гэта толькі палова справы. Галоўнае – забяспечыць іх на працягу ўсяго сезона. Інна Кірыенкава, Кірыл Казьбер, навіны Віцебск. А яшчэ немалаважна, каб надвор'е не сапсавала адпачынак сваімі капрызамі. Чаго чакаць ад прыроды наступным тыдні, даведаемся ў маёй калегі Вікторыі Целябковай. Вітаю вас! Лето толькі пачалося, а надвор'е ўжо сапсавалася. У панядзелак слупкі тэрмометраў пакажуць не вышэй за плюс 13. Сярэдзіны тыдня крыху пацяплее. І да выхадных тэмпература паветра падымецца амаль да плюс 20. Сонейка хоць і зрэдку, але будзе радаваць, праўда, дажджы таксама прагназуюцца. Не чакаецца ападкаў толькі ў аўторак і чацверг. Не зусім аптымістычная карціна для пачатку лета. Што ж, дзякуй, Вікторыя. Спадзяюся, наступныя прагнозы сіноптыкаў будуць больш цёплымі, а мы працягваем выпуск. З
Старажытны Полацк адзначыў чарговы дзень нараджэння. На адзін дзень цэнтральныя вуліцы ператварыліся ў пешаходныя. У парках гучалі вершы пра горад, рамеснікі давалі майстар-класы. Беларускі культурны марафон даўжынёй у тыдзень. У Латвіі пазнаёміліся з літаратурай і мастацтвам нашага краю. Сёлета традыцыйныя дні беларускай культуры прысвяцілі Еўфрасіні Полацкай. Новае графіці. На вуліцы Марка Шагала ў Віцебску з'явіўся партрэт аўтара «Чорнага квадрата» Казіміра Малевіча. Віцебск рыхтуецца да правядзення міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар». На сесіі гарадскога савета дэпутатаў абмеркавалі пытанні падрыхтоўкі асноўных аб'ектаў форуму. Яго ўдзельнікі разгледзелі таксама ход рэалізацыі культурнай палітыкі ў горадзе над Двіной. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. У незвычайным фармаце праходзіла сесія гарадскога савета. Дэпутаты сабраліся ля летняга амфітэатра, агледзелі галоўную фестывальную пляцоўку і азнаёміліся з ходам падрыхтоўчых работ да славянскага базару. Абмеркаванне праходзіла ў духаўскім кругліку. Спачатку невялікая экскурсія, а потым прыступілі да справы. Начальнік аддзела ідэалагічнай работы культуры і па справах моладзі Наталья Шаянок засяродзіла ўвагу дэпутатаў на стане спраў у галіне. Пры гэтым заўважыла, што бюджэтнае фінансаванне скарачаецца, а даходы ад пазабюджэтнай дзейнасці не растуць. Сродкаў не хапае на закупку музычных інструментаў, касцюмаў. Застаюцца незапатрабаванымі паслугі шэрагу бібліятэк. Іх сетка патрабуе аптымізацыі. Гэта тычыцца 4 бібліятэк на Маскоўскім праспекце, што месцяцца ў 100-метровой зоне доступности. Мы попытались объединить два направления и сделать из 4 2 библиотеки смешанного типа. Библиотека Короткевича будет обслуживать сегодня и деток, и взрослых. Помещения позволяют, традиции у этой библиотеки хорошие и авторитет. Немалых сродкаў патрабуе арганізацыя славянскага базару ў Віцебску, падрыхтоўка фестывальных аб'ектаў, добраўпарадкаванне горада і яго афармленне. Большасць абавязкаў кладзецца на плечы камунальнікаў. Галоўнае, неабходна як след падрыхтаваць гасцінічны комплекс горада. Для участников фестиваля будут задействованы 12 объектов проживания вместимостью порядка 1400 мест. Принимаются меры повышения комфортабельности мест проживания, приобретению оборудования, замены мебели и необходимых принадлежностей. Працягваецца падрыхтоўка фестывальных аб'ектаў, у тым ліку і галоўнай канцэртнай пляцоўкі летняга амфітэатра. В июне месяце мы планируем провести текущие ремонты летнего амфитеатра, традиционно мы это делаем в июне. Проходит обследование конструкции летнего амфитеатра, то есть все службы работают. В то же время я бы хотел сказать, что практически завершена работа режиссерско-постановочными группами отдельных концертов, основных мероприятий. Уже определен список артистов, их репертуар. Усе фестывальныя службы, а іх больш за 10, актыўна рыхтуюцца да форуму. Працягваецца рэалізацыя білетаў на ўсе праекты. Сёння ў продажы даступны квіткі больш як на 100 фестывальных праектаў. Сёлета бюджэт фестывалю набліжаецца да 57 мільярдаў рублёў. Зноў жа, львіную долю складаюць сродкі, выручаныя ад рэалізацыі білетаў і спонсарская дапамога. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. Да адкрыцця міжнароднага форуму застаецца крыху больш за месяц, аднак паўночная сталіца ўжо ў прадчуванні свята. Гасцініцы чакаюць зорных пастаяльцаў, у рэстаранах распрацоўваюць святочнае меню. Арганізатары абяцаюць, форум мастацтваў пройдзе з асаблівым размахам і паб'е адразу некалькі рэкордаў. На прошедшем славянском базаре изготовил Тео. Мы обожгли и вот ждем в гости, что он придет, заберет. Кераміст Людмила Ковальчук ведае, чым здзівіць нават самых патрабавальных гасцей славянскага базару. Падчас міжнароднага форуму заняткі творчасці ў яе бралі многія артысты. Да юбілейнага фестывалю падрыхтоўка асаблівая. На адкрытых пляцоўках святочнага Віцебска збяруцца лепшыя майстры. Зрители могут увидеть сам процесс обжига, создания изделия. Мы готовы к тому, чтобы показать, как закладываются дрова в печку. Свята развернецца па ўсім горадзе. Падчас славянскага базару ў Віцебску пройдзе больш за 100 мерапрыемстваў. Многія з іх стартуюць яшчэ да афіцыйнага адкрыцця міжнароднага форуму. Квіткі на некаторыя праекты ўжо практычна раскуплены. Очень активно приобретают минчане за последние годы. Столичный зритель к нам прибывает все чаще и чаще на фестиваль. На тех же артистов, выступающих периодически в Минске, мы продаем билеты гораздо дешевле. Асаблівая ўвага дзіцячаму і даросламу конкурсам. Арганізатары адзначаюць, у гэтым годзе ўзровень выканаўцаў асабліва высокі, а геаграфія намнога шырэйшая. Упершыню перад публікай славянскага базару выступяць прадстаўнікі з Калумбіі і Аргенціны.
У Віцебску до чарговага славянскага базару рыхтуюцца з апошнімі акордамі папярэдняга. Для прыкладу, для гатэлю зараз гарачая пара. Гэты нумар падчас форуму ніколі не пустуе. У ім спыняюцца зоркі сусветнай велічыні. І ў кожнага свае пажаданні і патрабаванні. Начальніка бюро прыёму і размяшчэння Алену Сыч зорнымі запросамі ўжо не здзівіць. Кому-то необходима подушка определенного размера, постельная. Мы всегда стараемся услышать, слышать и идти навстречу. У меню рэстарану і кафе таксама ўсё на вышэйшым узроўні, блюды на любы густ. Рэцэпты распрацоўваюць спецыяльна да свята. Беларуская кухня па-за конкуренцией. Бывают такие гости, которые говорят, вот мы в прошлом году ели такие драники, они нам очень запомнились, очень понравились, и можно нам еще раз попробовать. Да міжнароднага форуму застаецца крыху больш за месяц, але Віцебску перадчуванні свята. Гісторыю 25-го юбілейнага форуму мастацтва будуць пісаць прадстаўнікі больш чым 40 краін свету. Фестываль абяцае пабіць адразу некалькі культурных рэкордаў. Віктор Праліч, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск. Полацк адзначыў свой 1154 дзень нараджэння. На галоўнай плошчы ушаноўвалі знакамітых палачан і лепшыя працоўныя калектывы. Са сцэны гучалі віншаванні ад гарадоў-пабрацімаў. Вуліцы ў гэты дзень ператварыліся ў пешаходныя, а ў парках і скверах чыталі вершы пра горад. Рамеснікі давалі майстар-класы. Сведкамі ўрачыстасцяў сталі і нашы карэспандэнты. Полацк заўсёды збірае шмат гасцей, ды і ў будні тут таксама шматлюдна. Турысты прыязджаюць, каб на свае вочы пабачыць велічны Сафійскі сабор, пакланіцца прападобнай Еўфрасіні і загадаць жаданне ля Барысава каменя. Сёлета старажытнаму гораду споўнілася 1154 гады, аднак навукоўцы упэўнены, што да гэтага ўзросту трэба дадаць яшчэ некалькі тысячагоддзяў. Быў выяўлены адмысловы археалагічны матэрыял, які дазваляе з упэўненасцю датаваць помнік часам не пазнейшым за 7 стагоддзя да нашага часу. То есть першыя жыхары полацкага гарадзішча з'явіліся тут недзе ў жалезным веку. Пажадаць поспехаў самаму старажытнаму беларускаму гораду прыехалі сябры з гарадоў-пабрацімаў. У Полацка іх 29 з 12 краін свету. Сёння да іх далучыўся заходнедзвінскі раён Цвярской вобласці. Дагавор аб пабрацімскіх сувязях падпісалі кіраўнікі двух рэгіёнаў. Это и вопросы сельского хозяйства, вопросы наших деревоперерабатывающих предприятий. Подписание сегодняшнего соглашения, оно, несомненно, углубит вот эту всю ситуацию для того, чтобы выйти на более высокий уровень. Цікавыя і карысныя ідэі палачане ператвараюць у жыццё. Так, сумесна з партнёрамі з Еўрапейскага Саюза тут будуюць зялёную эканоміку. Ліхтары на 16 полацкіх вуліцах замянілі на эканамічныя светладыёды. Зараз абмяркоўваюць будаўніцтва веладарожак. Самых ініцыятыўных палачан, лепшых кіраўнікоў і працаўнікоў ушаноўвалі на святочнай сцэне. Традыцыйна ў дзень горада прысвойваюць званне «Ганаровы грамадзянін Полацка». Я действительно являюсь одним из любящих жителей этого города. Вся моя трудовая, творческая жизнь связана с одним предприятием в Полоцке. Гордился, что мне пришлось работать в таком хорошем коллективе. Святочны настрой у кожным парку і скверы. Літаратары і прыхільнікі паэтычнага слова дэкламуюць вершы пра любімы Полацк. Месца сустрэчы невыпадковае. Для адзінага ў Беларусі помніка літары унескладовае. Час, каб атрымаць уражанні і ў словах выразіць пачуцці яшчэ ёсць. У святочным рытме Полацк будзе жыць цэлы тыдзень. Інна Кірыенкава, Вольга Маслоўская, Александр Прыстаўка. Навіны Полацк. Гарадская газета «Віцебіча» адзначыла 25-годдзе. Першы нумар выдання ўбачыў свет 2 сакавіка 1991 года. З цеплым тыражом у 3500. З кожным годам павялічвалася не толькі колькасць падпісчыкаў, але і сам фармат газеты. Нязменным засталася толькі пазіцыя «Віцебічаў» – расказваць людзям аб галоўных падзеях аператыўна і, галоўнае, дакладна. Павіншаваць газету ў летнім амфітэатры сабраліся шматлікія чытачы выдання. Сярод іх і Віктор Праліч. Чвэрць стагоддзя таму інфармацыю аб важнейшых сацыяльна-эканамічных, культурных падзеях горада над Двіной віцебляне пачалі атрымліваць з абсалютна новага выдання пад назвай «Віцебічы». За 25 год змянілася многае. Стагоддзя, краіна, інфармацыйныя тэхналогіі. Аднак газета захавала сваю папулярнасць і аўтарытэт сярод чытачоў. Делали все, чтобы о нас узнали. Мы даже ездили в трамваях, в автобусах, значит, с такими агитационными
пропагандистскими моментами. Я даже играл на гармошке у них. Мы договаривались с самодеятельностью, там даже частушки пели. Даже подписку организовывали в трамваях, в автобусах. Мне лично пришлось летать над городом на вертолете, разбрасывать листовки о том, что вот вышла такая газета, уважаемые граждане, уважаемые жители города, подписывайтесь. У полі зроку журналісту видання не толькі гарадскія падзеі. Газета мае шэраг цікавых і папулярных рубрик. Акрамя таго, у свой юбілей редакція дала старт незвычайнай акцыі, дапамагаючы ветеранам войны и любимому городу добрыми справами. Создан уникальный творческий коллектив редакции. В 1995 году появилась газета в газете, можно сказать, «Вечерний Витебск». Если 3500 начинался тираж первой газеты, первых выпусков, то сегодня тираж составляет более 40 000 экземпляров. Нас знают не только в городе Витебске, газету знают хорошо в Витебской области и далеко за ее пределами. Сегодня на информационном поле происходят очень динамичные изменения. Стремительными темпами развивается интернет, социальные сети. Но при этом качественная, профессиональная журналистика, мастерство и культура печатного слова пользуются особым доверием у населения и никогда не утратят своей актуальности. Пусть юбилей Витебичей станет новой ступенью к вершинам журналистского мастерства. Успехов вам, здоровья, счастья и острого пера. За свой профессионализм и отданность працы многие з тых, хто штодзень пільна працуе над кожным нумаром газеты, адзначаны ганаровымі грамотамі. Самаадданая і карпатлівая праца кожнага супрацоўніка выдання дазваляе заставацца Витебичам адной з самых папулярных газет у области. Возраст юный, задорный. И я думаю, что наш коллектив по-прежнему будет вести такую политику именно молодого издания, востребованного. Потому что сегодня у нас в редакции очень многие приходили поздравлять, и все отмечали о том, что газета интересна всем поколениям. Поэтому мы немножко так впечатлились и думаем, что будем соответствовать именно всем пожеланиям. Сёння Витебичы выходит тиражом каля 45 000, нягледзячы на наяўнасць у інтэрнэце электроннай версіі выдання, папулярнасць друкаванага варыянту не губляецца. Кожны аўторак, чацвер і суботу жыхары Прыдзвіння чакае сваю любімую газету. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Витебск. Народные песни и танцы ў рэжыме нон-стоп. Тысячы гасцей сабраў міжнародны фестываль традыцыйнай культуры ў Браславе. Да беларускага свята далучыліся госці з Расіі, Латвіі, Літвы, Эстоніі і Венесуэлы. У святочнай праграме адразу некалькі творчых спаборніцтваў, майстар-класы, тэатралізаваныя паказы і шоу на адкрытых пляцоўках. Свой падарунак падрыхтавалі і клубы гістарычнай рэканструкцыі. Грандыёзнае свята наведала і наша здымачная група. Под Испань Краковяк. Танцевальный марафон амаль у самом центре Браслава собрал творчие коллективы из усіх регионов в области. Под живую музыку пары танцуют в режиме нон-стоп. Атрымаць выдатную адзнаку непросто. Жюри, оценивая майстэрства удзельнікаў, адразу по нескольких параметрах. Очень интересно, потому что мы уже не первый год здесь, второй. И это каждый раз новая пара, что-то узнаем новое, какие-то новые танцы, потому что такого мы еще никогда не танцевали. Можем узнать то, что танцевали наши дедушки, бабушки. Ну, интересно. Гісторыя фестывалю «Браслаўскія зарніцы» пачыналася з песеннага конкурсу. Зараз палітра культурнага форуму ўключае адразу некалькі творчых спаборніцтваў. У гэтым годзе да свята традыцыйнай культуры далучыліся госці з Венесуэлы, Литвы, Латвии, Эстонии и России. Мы танцуем уже по 10 лет все в образцовом хореографическом коллективе «Жемчужина» из города Великие Луки. Вот. И нам это очень нравится. Мы всю свою жизнь посвящаем танцам. Побачила я, что молодь, поглядите, як на ім кнецца, танчыць, ёсць задор, ёсць настрой, перажываюць. А вельмі б мне хацелася, каб тое замацавалася і збераглося, як танчылі наши матулі и бабули. Этот праздник – очень хорошее место встреч друзей. Это очень хорошая возможность прикоснуться к национальной культуре страны-участницы.
Это очень хорошая основа для сохранения уже существующих добрососедских отношений и установления новых. Майстар Наталя Парахневич на свяце за працай. Пад яе кіраўніцтвам удзельнікі фестывалю ткуць 6-метровы пояс. І гэта не проста прыгожы атрыбут міжнароднага форуму, а сапраўдны сімвал сяброўства. Ну, гэта насамрэч такія традыцыйныя нашыя колеры. Але паясы у нас тут выраблялі розных колераў. І фіялетавы прысутнічаў, і зялёны, і жоўты. Я думаю, тыя ніткі, якія былі ў людзей, тыя іх скарыстоўвалі. Ну, а у нас проста былі такога колеру. Ну, дарэчы, гэта прыгожа, на мой погляд, такое спалучэнне традыцыйнае. Майстар-класы для гасцей падрыхтавалі і рэканструктары. На замкавай гары сапраўдны сярэднявечны горад. Для удзельнікаў абавязковы дрэс-код, касцюмы выключна ручной работы. Сваё значэнне мае кожны атрыбут. Самая відовішчная частка сярэднявечнай культуры – камандныя спаборніцтвы. На адкрытую пляцоўку адначасова выходзяць дзясяткі удзельнікаў. Колькі працягнецца такі паядынак, сказаць складана. Усё залежыць ад майстэрства і абранай зброі. Міжнародны фестываль браслаўскія зарніцы – брэнд райцэнтра. У наступным годзе форум адзначыць 50-гадовы юбілей. Пра адметнасці беларускай культуры даведаюцца яшчэ больш турыстаў. Юлія Устінова, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны. Браслаў. У Латвіі прайшлі традыцыйныя дні беларускай культуры. На працягу тыдня жыхары і госці Даўгавпілса знаёміліся з літаратурай і мастацтвам нашага краю. Напісалі нават дыктоўку і праверылі сваё веданне беларускай мовы. Чым жыве наша дыяспара ў Латвіі і як падтрымлівае сувязь з радзімай, даведалася наш карэспандэнт Настасья Броўка. Літаратурныя выставы, прэзентацыі кніг, творчыя вечарыны і ўрачысты канцэрт. Беларускі культурны марафон даўжынёй у тыдзень. Знаёмства з мастацтвам і звычаямі нашага краю – свята для тысяч жыхароў Латвіі, незалежна ад нацыянальнасці. Благодаря вот таким мероприятиям мы развиваем наше культурное сотрудничество, наше торгово-экономическое сотрудничество. Мы контакты устанавливаем в рамках проведения Дней культуры, потому что приезжают с визитами и с концертами с разных стран люди. У гэтым годзе дні беларускай культуры прайшлі пад знакам Еўфрасіні Полацкай. Менавіта ёй была прысвечана цікавая літаратурная выстава. Убачыць здымкі унікальнай беларускай святыні крыж Еўфрасіні Полацкай, пазнаёміцца з сучасным мастацтвам і старажытнымі рамёствамі Беларусі можна было на адмысловай фотавыставе. Презентуя фотовыставку жителям Даугавпилса, хотелось показать, хотелось рассказать о том, каково современное искусство в Беларуси, что оно находится на высоком европейском уровне, в принципе, мировом уровне. У гэтым годзе Дні культуры Беларусі не толькі знаёмства з традыцыямі і асаблівасцямі нашага народа, але і магчымасць праверыць свае веды. Усе жадаючыя напісалі дыктоўку па беларускай мове. Мы писали отрывок Дороговы Якуба Колоса, потом проверяли, как в школе, искали помылки. И получилось, что, будучи оторванными от языковой среды, от своей родины, написали-то мы диктант практически правильно. Тыдзень беларускай культуры ў Латвіі спрыяе наладжванню і ўмацаванню ўзаемасувязяў паміж суседнімі краінамі, спрыяе пашырэнню ведаў пра гісторыю, мову і літаратуру нашай краіны. Настасья Броўка, Наталья Ломоносова, Леонид Табола. Навіны. Даўгавпілс. Віцебская абласная бібліятэка на гэтым тыдні сустракала гасцей з краіны-суседкі. Латышская дэлегацыя прыехала ў абласны цэнтр з прэзентацыяй літаратуры па мастацтву і культуры свайго краю. Гэта першы візіт прадстаўнікоў бібліятэчнай справы Латвіі. Важны аспект сустрэчы – абмен вопытам. Таксама кіраўнік дэлегацыі адзначыла і неабходнасць супрацоўніцтва паміж бібліятэкамі нашых краін. Я думаю, что мы заключим меморандум сотрудничества. Нас, например, очень интересует история латышей в Витебске. И я знаю, что есть люди, которые в Витебске это уже исследуют. И областная библиотека тоже могла помочь посмотреть источники, которые связаны с латышами. Это нас очень-очень интересует. Обмен книгами – это как-то передать свою историю, свои знания друг другу. И я думаю, что это очень важно для
настоящего момента. Основная тематика подаренной литературы – это, конечно, то, что касается культуры и искусства. Это многотомное издание «Латышские народные песни», репринтное издание дореволюционное, это издание 70-х, 80-х лет прошлого века, это, можно сказать, современные латышские народные песни, а также есть литература, издания по археологии, истории, этнографии, культуре. Латвійская делегация подарила Витебской областной библиотеце 57 асобнікаў кніг. Сярод іх два рарытэтных выданні дарэвалюцыйных часоў. Усе яны будуць аформлены ў сектары замежнай літаратуры. Сапраўдным святам музычнага майстэрства стаў канцэрт аркестра рускіх народных інструментаў Магілёўскай абласной філармоніі пад кіраўніцтвам Мікалая Алданова і вядучых салістаў Расіі Кацярына Мачаловай і Андрэя Гарбачова. Уражаннямі дзеляцца нашы корэспандэнты. Актовая зала музычнага каледжа імя Салерцінскага была цалкам запоўнена. Імёны вядомых выканаўцаў не маглі не прыцягнуць увагу прыхільнікаў інструментальнай музыкі. Аркестр пад кіраўніцтвам заслужанага дзеяча мастацтва Рэспублікі Беларусь Мікалая Алданова сёння лічыцца адным з лепшых на постсавецкай прасторы. Рад приезжать к вам, потому что чистый, ухоженный, благородный город. Ну и естественно, что публика тоже, конечно, впитывает вот эту культуру, и здесь публика тоже особая. Сапраўдным падарункам для гледачоў і самой Кацярыны Мачаловай стаў чарговы прыезд у Віцебск. Яна выпускніца гэтага вучылішча. Стала лаўрэатам усерасійскіх і міжнародных конкурсаў, аспірант і выкладчык Расійскай акадэміі музыкі імя Гнесіных. Сёння Кацярыну лічаць новай зоркай Расіі. Я здесь получила замечательную школу, замечательную такую основу, на которой я уже могла дальше развиваться. Большое спасибо, конечно, моим педагогам, Любови Петровне Татарис и Ирине Геннадьевне Грецкой, всем, кто меня здесь учил. Вот. И меня просто переполняют сейчас чувства, конечно. Балалайчнік Андрэй Гарбачоў даў больш за 100 канцэртаў по ўсяму свету. Выступаў перад каралевай Англіі Елізаветай II, прэзідэнтамі Швейцарыі, Фінляндыі, Расіі. Яго віртуознае выкананне прызнана на розных узроўнях. В сочетании с Могилевским оркестром русских народных инструментов под управлением Николая Михайловича Алданова для нас вдвойне приятно работать с этим коллективом, поскольку не так много даже в России, казалось бы, огромная страна, но не так много вот таких коллективов, которые способны сыграть столь сложную программу, которая будет представлена сегодня. У праграме Андрэя Гарбачова творы Михаіла Бронера, які ўваходзяць у дзесятку самых выконваемых сярод сучасных кампазітараў. Бронер – аўтар больш за 250 твораў розных жанраў. Ён упершыню ў Віцебску, а вось яго маці і бабуля жили тут до войны. Так вот сложилась жизнь, и я никогда здесь не был, поэтому мне ужасно хотелось здесь оказаться, и мне очень приятно, что премьера моего сочинения состоится именно здесь. Пасля сусветнай прэм'еры твора «6 імгненняў шчасця вясны папялушкі» аўтар вырашыў разам з таленавітымі выканаўцамі прадставіць твор і ў Віцебску, даставіўшы асалоду шматлікім аматарам інструментальнай музыкі. Святлана Макаева, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Новыя графіці. У культурнай сталіцы Беларусі нават стрыт-арт, высокамастацкая з'ява. У Віцебску графіцісты намалявалі партрэт Казіміра Малевіча. Выява аўтара «Чорнага квадрату» з'явілася на вуліцы Марка Шагала. Наш корэспандэнт Настасья Броўка ацаніла твор вулічных мастакоў. Таленавітыя віцебскія графітісты Глеб Каштанаў і Ян Кузьмін ператвараюць шэрыя будкі трансфарматарных падстанцый у творы мастацтва. Менавіта дзякуючы іх працы побач з віцяблянамі жывуць сусветна вядомыя знакамітасці Мерлін Манро і Марк Шагал. Цяпер у Віцебску ёсць і партрэт Казіміра Малевіча. Як кажуць самі мастакі, гэта графіці зрабілі хутка і з асалодай. Каго маляваць побач з музеем гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча графітісты вырашылі адразу. В этот раз мы посетили мероприятие «Ночь музеев» на Толстого, и случайным образом нам в руки попала книга «Черный квадрат» с уникальными эксклюзивными фотографиями. И мы нашли вот эту фотографию Малевича, которой нету в интернете в хорошем разрешении. Решили, что это просто знак, надо делать. Графіці знаходзяцца ў розных раёнах горада. Каб турысты не гублялі шмат часу на пошук вулічных твораў, каманда віцебскіх мастакоў Street Skills распрацавала новы незвычайны электронны гід для мобильных телефонов. Нам не один раз задавали вопросы, где мы можем найти все адреса работ в одном источнике.
Мы решили вот разработать мобильное приложение, в котором есть карта. Когда ее открываешь, там высвечиваются все пины, не только в Витебске, но и в Санкт-Петербурге, и за границей, где мы творили. Вот. И каждый для себя может выстроить индивидуальный маршрут прогулки. Новы маршрут для аматараў вулічнага мастацтва ўжо стаў яркім штрыхом турыстычнага Віцебска. Стрыт-арт робіць культурнае жыццё нашага горада больш яркім і насычаным. Цікавыя крэатыўныя ідэі маладых мастакоў знайшлі падтрымку і ў мясцовай улады. Витебск здесь один из пионеров именно уличного искусства. Вот. Здесь давно стало развиваться граффити, и сейчас мы прекрасно сотрудничаем с теми художниками, которые делают граффити. Витебское граффити не похоже на все остальное в Республике Беларусь, и наши витебские граффитисты потихонечку находят свой стиль, свои какие-то подачу, да, свою. Зараз таленавітыя віцебскія мастакі працуюць над праектам «Ведай нашых». У планах стрит-арт каманды стварыць у розных гарадах Беларусі графіці вядомых дзеячаў культуры, навукі і спорту. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Вынікі наступнага тыдня таксама будзем падводзіць разам. Да сустрэчы, усяго добрага.